За рулем комбайна Андрей Новиков. Сёння трактарыст-машиніст прачнуўся заслужаным работникам сельской гаспадаркі. Працуе Андрей механизатором у АТ Тихиничи с 1987 года, а гэта ўжо каля 40 гадоў. Пришел в профессию по кличу сэрца и видовочно не здарма. Ну, нравится мне моя работа. Мне батька работал на тракторе. Ну, я с ним тоже бегал малый, тоже это самокатался. Все. Ну, и стал работать, и работаю. На комбайне работаю с 87 года и по сегодняшний день. Працоўны дзень механізатара пачынаецца ў 6 гадзін раніцы. Праверыць трактар, наладзіць навігацыю і наперад сеяць. Уся праца выконваецца ў тэрмін і якасна. Менавіта таму наш герой з году ў год у першых шэрагах. У жніво змяняе трактар на камбайн і збірае не менш за 1000 тонн збожжавых, а асабісты рэкорд 9300 за сезон. В моей работе нема никаких по секретов. Все ломается, делаем и опять работаем. Хорошо. Когда работаю, слушаю музыку, помогает оно. Ну, нормально все так. У Тихиничах задзейнічана 72 механізатара і 105 адзінак тэхнікі. Зуборачныя сёлета справіліся на ура. Цяпер задача падняць зябліва і наладзіць базу для наступнага года. У нас на предприятии можно много интересного найти. Механизаторские кадры очень хорошие, и в животноводстве люди работают очень достойно, большие результаты, большие показатели. Все как бы идет своим чередом, но мы стараемся перенимать лучшее и стремиться к лучшему. Ордэнаў, медалёў і ганаровых званняў напярэдадні ўдастоены 61 работнік арганізацыі аграпрамысловага комплексу. З іх ордэнам працоўнай славы узнагароджаны дырэктар АТ «Отар» Чачэўскага района Тацяна Струк. Медалём за працоўныя заслугі аператар птушкафабрыкі і механізаваных ферм АТ «Птушкафабрыка Рассвет» Гомельскага района Святлана Рускіх. Указам таксама прызвоена ганаровае званне заслужанага работніка сельскай гаспадаркі начальніку цеха жывёлагадоўлі Ксубрылёва Гомельскага района Вячаславу Струк. Ганна Кустачова, Ігор Марышенко, телерадіокампанія «Гомель».